На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас! Сёння 5 студзеня. Гэтым разам мы распавядзем пра першы жаночы метал-фэст. Праанансуем лепшыя праграмы тэлеканала «Беларусь-3». Даведаемся, хто апроч Дзеда Мароза прыносіць навагоднія падарункі ў розных краінах свету. А напрыканцы павіншуем з атрыманнем звання заслужанага архітэктара Беларусі Віктара Крамарэнку. Гэта і многа іншае ўжо зараз. На купалаўскай сцэне заўтра ўвечары ноч на каляды. Тэатральная фантазія паводле Мікалая Гогаля ў пастаноўцы Мікалая Пінігіна. Вядома, што ў гогалеўскай дзіканцы перадкалядныя ночы багатыя на прыгоды, жарты і цуды. А ў дзіканцы сцэнічнай яшчэ і ўражваюць сваёй тэатральнай фантастычнасцю. Вакула лётае на ракеце, казакі сядзяць на даху палаца Кацярыны II, а чорт чытае самога Гогаля. Усё гэта стварае незабыўную атмасферу, якая так неабходна ў ноч на каляды. Якія вартыя ўвагі падзеі адбываюцца ў культурнай прасторы, даведаемся з матэрыялаў нашых калег. У нацыянальным мастацкім музеі яблыкам не было дзе ўпасці, калі там з'явіўся нацюрморт мастака парыжскай школы Міхаіла Кікоіна. Карціна французскага мастака з беларускімі каранямі вярнулася ў сталіцу, дзе калісьці і пачаўся творчы шлях мастака. Першыя урокі малявання Кікоін асвойваў у прыватнай мінскай школе мастацтваў Якава Кругера. Потым жыў і пісаў шэдэўры ў Вільні, адкуль і пераехаў знакаміты парыжскі Улле. Кікоін быў адным з самых выбітных мастакоў парыжскай школы. І блізкі сябар Суціна, Крэменя і іншых творцаў, якія апынуліся ў Парыжы на пачатку 20-го стагоддзя. Яны зрабілі рэвалюцыю ў выяўленчым мастацтве, таму што яны выратавалі сусветны жывапіс ад залішняга акадэмізма, ад трывіяльнасці, ад саладжавасці. Карціны мастака-рэвалюцыянера зараз у калекцыях Еўропы, США, Японіі, Расіі. Аднак у нацыянальным мастацкім музеі гэты Кікоін першы. Гісторыя яго сюды траплення амаль дэтэктыўная. Кропотливая работа, как с моей стороны, так и со стороны посольства. Большая помощь дипломатов. Отыскать ее сначала в Швейцарии, понять, что ее увезли в США, понять, что ее там выкупила частная коллекция, найти эту частную коллекцию. Когда вернули Леже, мы решили, что мы на этом останавливаться не будем. Нацюрморт Кікоіна стаў пятай па ліку карцінай айчынных мастакоў, якую перадалі беларускія дыпламаты са Швейцарыі. Далей больш. Нам уже удалось вернуть 2 работы Осипа Любича. Мы вернули 3 работы Надежды Ходосевич. В ближайшее время коллекция музея пополнится работами Пинхуса Кременя. Все это наши ярчайшие представители Парижской школы живописи. Дарэчы, у бліжэйшы час наведвальнікі беларускіх музеяў убачаць яшчэ 2 карціны Міхаіла Кікоіна. Аднак дакладныя тэрміны пакуль невядомы. Першы фестываль магутнага і па-сапраўднаму чароўнага металу Female Metal Force Festival пройдзе заўтра ў адным са сталічных клубаў. Некалі прадстаўніцы прыгожай паловы чалавецтва паказалі ўсім, на што яны здольныя, спалучаючы ў сябе моц вялікіх ваяроў і высакароднасць багінь. Заўтра вы можаце ў гэтым пераканацца на першай метал-падзеі 2019 года і захапіцца энергіяй дзяўчат з гуртоў Эмон, Клайодна, Эргос і Фрозен Гаден. Заўтра тэатр HD прапануе да прагляду дакументальную стужку Нурэю «Яго сцэны ўвесь свет». У фокусе фільма ад намінантаў прэміі Бафта, Жака і Дэвіда Морысаў гісторыя жыцця знакамітага танцоўшчыка, які выйшаў за межы славы балетнага свету і стаў сапраўдным поп-ідалам свайго пакалення. У фільме выкарыстоўваюцца фрагменты відэа, якія ніколі не дэманстраваліся. Музыка напісаная Алексам Барановскім, вядомым па спектаклях «Трамвай жадання» і «Макбет». Танцавальныя замалёўкі пастаўлены выпускніком каралеўскага балета Расселам Маліфантам. На двары студзень і ў Полацкім музеі традыцыйнага ручнога ткацтва «Паазер'я» разгарнулася выстава «Рукавічкі носім, ручкі не марозім». З даўніх часоў у зімовы перыяд у нашага народу выкарыстоўваліся вязаныя скураныя ці зробленыя з тканіны рукавіцы, аздобленыя расліннымі і геаметрычнымі ўзорамі. На дадзенай выставе і можна ўбачыць самыя разнастайныя рукавічкі паазер'я розных часоў.
Напярэдадні нараджэння Хрыстова творчая каманда праграмы «Напераду мінулае» пакалядавала ў Ельскім раёне. Хочаце ўбачыць тыповых святочных персанажаў гомельскага Палесі і мясцовую батлейку пра цара Ірада і сына Божага? Глядзіце «Напераду мінулае» заўтра о 10 гадзіне раніцы на Беларусь 3. У Нацыянальным мастацкім музеі разгарнулася выстава «Хроніка жыцця. Летапіс краіны», прымеркаваная да 90-годдзя з дня нараджэння заслужанага дзеяча мастацтва БССР, графіка і кніжнага ілюстратара Людвіга Пятровіча Асецкага. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 40 твораў тыражнай і арыгінальнай графікі са збору музею. Дапаўняюць экспазіцыю 13 праілюстраваных майстрам кніг з фондаў бібліятэкі Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь, Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва і сям'і мастака, а таксама фотаздымкі, дакументы і ўзнагароды. Праект «ТОК» запрашае 9 студзеня паслухаць адзін з найбольш старажытных расповедаў пра каханне ў сучаснай апрацоўцы «Песня-песняў» ад стваральніка крыжовага паходу дзяцей Юры Дзівакова. Цяпер часткаю яго тэатральнага даследавання з'яўляецца цела як крыніца прыгажосці і асалоды, натуральнасці і гармоніі з прыродай. Выконваць песню-песняў будуць актрысы Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы Марта Голубева і Эльдар Бекіраў. У маладзежным тэатры заўтра прэм'ера спектакль «Імінамі тое прыдумана» рэжысёра Дзяніса Паршына. Спектакль пастаўлены паводле п'есы Дмітрыя Багаслаўскага «Нічыпар», сказ пра бязмытныя часы і шлях далёкі, але заўжды канцавы, як трэба, ды не намі тое прыдумана. «Нічыпар» – гэта роад-плэй, дарожная п'еса, у якой народнай мовай з гумарам проста і мудра распавядаецца пра жыццёвы шлях чалавека, пра невыпадковых людзей, што на ім сустракаюцца, і верных спадарожнікаў. 28 студзеня ў нашай сталіцы Олег Меньшыкаў і яго духавы аркестр «Мары і медзь». Віртуозна працуючы ў розных жанрах, 30 артыстаў на сцэне злучаюць слова, музыку, танец, строі і многае іншае. Насычаюць энергіяй прастору навокал. Рэжысёр-пастаноўшчык праекта, народны артыст Расіі, лаўрэат дзяржаўных прэмій Расіі Олег Меньшыкаў, харэограф-пастаноўшчык Ягор Дружынін. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі культурнымі падзеямі жыве гэтым часам замежжа. Хто прыносіць у дом навагоднія падарункі? Дзед Мароз, Санта-Клаус, ёлупукі. А яшчэ ёльскія хлопцы. Хто яны такія, што дораць дзецям, даведаемся з наступнага сюжэта. У Ісландыі калядныя падарункі дзецям прыносяць 13 братоў, вядомых як ёльскія хлопцы. Кожны год яны з цяжкасцю прабіраюцца скрозь снег, каб своечасова выканаць сваю місію. Пачакай, нехта ж павінен застацца і павіншаваць людзей. Мы павінны зрабіць гэта. Сотні гадоў браты былі гарэзамі. Адзін палохаў авечак, другі пляскаў дзвярыма, астатнія цягалі ў людзей хлеб, малако, сасіскі і калядную выпечку. Але з 20-го стагоддзя ёльскія хлопцы вядуць сябе прыстойней. На працягу 13 дзён яны кладуць у дзіцячыя чаравічкі падарункі. Праўда, непаслухмяныя дзеці могуць знайсці вугольчык або бульбіну. У братоў ёсць яшчэ адзін абавязак чытаць лісты, адрасаваныя Санта-Клаусу. У Ісландыі у яго ёсць сваё паштовае аддзяленне і памочніца. Санта-Клаусу пішуць многія. У нас у Ісландыі жывуць ёльскія хлопцы. Ён іх далёкі сваяк, таму мы з радасцю дапамагаем яму і адказваем на ўсе лісты. Ёльскія хлопцы або ёласвейнары – гэта персанажы мясцовага фальклору. Некаторыя маленькія ісландцы пабойваюцца іх, але падарункаў усё роўна чакаюць. Да сябе ў пячору браты вяртаюцца да 6 студзеня.
У выставачнай зале акадэміі ладзіцца праект часуспрымання, рэалізаваны ў межах гранта спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. У экспазіцыю ўключаны работы, створаныя студэнтамі Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, удзельнікамі творчага аб'яднання студэнцкі цэнтр сучаснага мастацтва «Алла Пріма». Выставачны праект часуспрымання – гэта спроба аўтараў вызначыць, наколькі змянілася наша ўспрыманне, паскорылася яно ці стала больш патрабавальным да зместу, формы і ідэі. Заўтра тэлеканал «Беларусь-3» прапануе вашай увазе святочны канцэрт, прысвечаны 70-гадоваму юбілею народнага артыста БССР і СССР Валянціна Елізар'ева. У віншавальнай вечарыні ўзялі ўдзел зоркі сусветнага балету, лаўрэаты міжнародных конкурсаў, навучэнцы Маскоўскай дзяржаўнай акадэміі харэаграфіі, акадэміі рускага балета імя Ваганавай, Беларускай дзяржаўнай харэаграфічнай гімназіі каледжа. Пачатак другога аддзялення канцэрту ў 23 гадзіны 20 хвілін. Фонды Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея нядаўна папоўнілі сімвалічныя экспанаты партрэты караля Стэфана Баторыя і яго жонкі Ганны Ягелонка. Сімвалічнасць падарунка ў тым, што менавіта з гэтымі гістарычнымі постацямі звязана гісторыя старога замка. Абодва творы жывапісу, а гэта копіі парсун 16 стагоддзя, напісаныя мастаком Віктарам Варанкевічам, з'явіліся ў абласным цэнтры дзякуючы мецэнату Аляксандру Рудовічу. Атрымаў званне заслужанага архітэктара Беларусі Віктар Крамарэнка, аўтар праектаў Нацыянальнай бібліятэкі, музея Вялікай Айчыннай вайны, сталічнага чыгуначнага вакзала і іншых. Мы сустрэліся з Віктарам Владзіміровичам, каб павіншаваць з атрыманнем звання і пагаварыць пра самыя любімыя яго работы. Виктор Владимирович, поздравляем с долгожданным присуждением почетного звания заслуженного архитектора Республики Беларусь. Ваше имя на слуху благодаря неизменно звучащему рядом Национальная библиотека Беларуси. Но ведь немногих создателей достопримечательностей нашей страны ее жители знают так же хорошо, как, например, артистов или художников. Справедливо ли это, как вы считаете? Я думаю, что жители должны знать архитекторов. Почему? Потому что они должны встречаться, выслушивать друг друга. Архитекторы должны учитывать мнение жителей городов и сел. И во многих странах без мнения народа не построишь ни одного здания в городе. Наш разговор начался с упоминания Национальной библиотеки Беларуси. Хотя на вашем счету авторство многих не менее известных объектов. И все же, библиотека – особенное для вас творение? Если да, то почему? Библиотека для нас с Михаилом Виноградовым наиболее значимый объект, потому что пришлось очень много потрудиться в очень сложном конкурсе. И мы поставили перед собой очень амбициозные задачи не только победить, но и создать такое здание, которого в мировой практике еще не было. И нам нужно сказать, что это удалось. И мы создали такое здание, которое в функциональном плане безупречно, и это основа самого здания. Но и образ алмаза как символа ценностей, которые хранятся в библиотеке, это тоже очень важно. Издательство «Эксмо» включило библиотеку в 100 архитектурных шедевров мира. Другое иностранное издательство включило нашу библиотеку в 26 самых красивых библиотек мира. При этом наша библиотека заняла там первое место. Наш объект вошел в 30-ку самых фантастических зданий мира. Учитывая, что это здание не похоже ни на что, как говорится, иногда вызывает и оценки другого толка. Но это естественный процесс. Проектируя музей Великой Отечественной войны, вы брали на себя решение сложных задач, в том числе и предугадать будущие чувства и реакцию ветеранов. Ветераны, естественно, они хотели, чтобы вся трагедия войны была отражена в этом здании.
Но и ветераны хотели, чтобы торжество победы, чтобы она была отражена и тоже в образе этого здания. Поэтому, когда мы смотрим на главный фасад, мы видим собирательный, сложный образ. Это и салют победы, вместе с тем и мощный взрыв той энергии, которая привела к победе. Вместе с тем обратный фасад музея говорит о величайшей трагедии. Там падающие стены, которые направлены в сторону Запада, откуда к нам пришла война. И все это отражено в монументальных формах. Это здание своим монументальным архитектурным языком говорит о войне. А какие объекты вашего авторства в ближайшей перспективе могут украсить нашу республику? Мы только что закончили работу над концепцией Минского проспекта в китайско-белорусском индустриальном парке «Великий камень». Взяли отдельные лучшие черты проспекта Независимости. На этом проспекте каждое здание будет иметь свое уникальное лицо и вместе с тем будет составлять единый архитектурный ансамбль. Виктор Владимирович, спасибо вам большое. Еще раз примите наши поздравления и пожелания вдохновения и новых идей. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. До сустрэчы!